Вітаю, вы на канале Смак жыцця і сёння гатуем бабы. Бабу на жаўтках часоў дзяцінства Якуба Коласа, а якая баба на жаўтках без мазуркі на бялках, і бульбяную бабу, пра якую узгадвае старэйшы сын дзядзькі Якуба Даніла Міцкевіч ва ў сваіх успамінах. Стагоддзямі бабкай ці бабай называлі салодкі пірог. Галоўнай нагодай для выпечкі такіх баб у нашых продкаў быў Вялікдзень. Для гаспадыні сам гатунак быў выпрабаваннем. Гаспадыня перажывала, што цеста ападзе або, наадварот, занадта выйпра з формы. Навагрудскі адвакат і літаратар Ігнацый Яцкоўскі ў 19 стагоддзі іранічна пісаў пра нашых кухарак. Паненцы можна памыліцца ў такце музыкі альбо танца, але нельга памыліцца ў прыгатаванні бабак і вяндліны. Пачынаем працу з таго, што правяраем памяшканне на скразняк. Яго не павінна быць. Каб нашы бабы ўдаліся, мы будзем гатаваць па рэцэпце шэф-кухара гісторыкі кулінарыі Алены Мікульчык, якая адаптавала для нас гатунак 200-гадовай даўніны. Нам спатрэбіцца 10 жаўткоў, пры эканом-варыянце 3 яйкі, паўшклянкі цукру, 100 грам ці крыху болей сметанковага масла, яго ж не бывае зашмат у такой справе, 15 грам жывых дражджэй, шклянка малака, 400-450 грам мукі, шчопаць шафрану і солі. На першым этапе падаграем малако не больш за 40 градусаў. Нельга, каб яно было гарачым. Галоўнае, што забяспечыць якасць нашых баб, гэта якасныя дрожджы. Таму важна дадаць да іх лыжку цукру, расцерці хвіліну-другую відэльцам і уважліва прааналізаваць. Калі яны працуюць, то яны стануць вадкімі, як у нас. Пасля разбавім іх невялікай колькасцю малака і пакінем на хвілінаў 10. А ў гэты час у міску, дзе будзем гатаваць цеста, насыпаем стакан абавязкова прасеянай мукі, дадаем астатняе малако і пачынаем замешваць цеста. Калі дрожджы падыдуць, дадаем іх да цеста, добра перамешваем, накрываем рушніком і ставім у цёплае, не гарачае месца на хвілінаў 30 на гадзіну. На наступным этапе, калі бачым, што рошчына павялічылася больш, чым удвая, пачынаем наступны этап. Аддаляем бялкі ад жаўткоў. Вельмі важна, каб аніводная кроплі жаўтка не трапіла ў бялкі. Наадварот, магчыма. Можа здарыцца так, што разам з бялком у міску трапіць кавалачак шкарлупіны. Дастаем яго чыстым нажом, але не рукой. З бялкоў потым прыгатуем мазурку, як рабілі 200 год таму паралельна з бабамі. Вельмі ашчадна растопліваем сметанковае масла. Яго нельга кіпяціць і нават рабіць гарачым. Жаўткі ўзбіваем спачатку са шчопаццю солі. Калі яны пачнуць бялець, дадаем цукар пакрысе. Пасля асаджваем рукой рошчыну, дадаем узбітыя з цукрам жаўткі, паўстакана прасеянай мукі, размешваем. Потым уліваем растопленае, але не гарачае, ні ў якім разе сметанковае масла. Добра вымешваем. Цеста павінна быць як густая смятана. Вымешваем яго хвілін 5-10. Магчыма, вы на гэтым этапе дасягнеце стану чыстай рукі, калі цеста само адліпае ад далоні. Калі не дасягнулі, не трэба перажываць. Можаце зараз дадаць яшчэ прасеянай мукі, можаце потым. Пакідаем цеста ў цёплым месцы, накрытым рушніком. Гэта будзе наша першая расстойка. Зараз дададзім шафран і крыху прасеянай мукі. Перамяшаем. І зноў пакідаем накрытае рушніком цеста ў цёплым месцы на паўгадзіны. Гэта будзе наша другая расстойка. Як толькі цеста набярэ моцы і падымецца, вымесім яго яшчэ раз. Дададзім, калі патрэбна, прасеянай мукі, бо важна, каб цеста само адліпала ад рук, але без фанатызму. І толькі пасля таго раскладзем па папяровых формах. Не накладваем поўныя формы, кладзем на траціну вышыні ці крыху менш за палавіну. І даем расстаяцца ў трэці раз, каб цеста паднялося амаль удвая. Гэта зойме 30-40 хвілін. Выпякаем нашы бабы ў духоўцы, якую папярэдне нагрэлі да 180-200 градусаў. Нельга пачынаць выпякаць цеста ў халоднай духоўцы. Выпякаем 15, 20, 30 хвілін у залежнасці ад памера баб і асаблівасці вашай духоўкі. Нашыя бабы выпякаліся 20 хвілін. Вы ж бачыце, якія прыгажуні атрымаліся. І даем астыць хвілін 10, 30, 40 і толькі потым пакрываем глазурай. Можна пакрыць звычайнай глазурай з узбітага бялка з цукрам і пасыпаць цукатамі. Але мы скарысталіся парадай Алены Мікульчык і пакрылі шакаладнай з цукатамі.
Каб прыгатаваць глазуру, нам патрэбны ў роўных прапорцыях парашок какавы, смятаны і цукру. Змешваем іх на вадзяной бані і дадаем адпаведную колькасць сметанковага масла. Як толькі яно амаль растане, наша глазура гатовая. Змазваем ці акунаем бабу ў глазуру і пасыпаем потым зверху цукатамі, а хто хоча і арэхамі. Гатовыя бабкі на жаўтках пакінулі адпачываць, а з бялкоў прыгатуем, як і нашы продкі, мазурку, печыва, якое мае сёння сотні варыяцый. Мы скарысталіся парадамі Алены Мікульчык, нашага вядомага шэф-кухара, гісторыка кулінарыі, і прыгатавалі традыцыйны старабеларускі святочны ласунак па-каралеўску. Сметанковае масла размякчаем відэльцам, дадаем увесь запланаваны цукар і старанна расціраем да аднароднай масы. Пасля дадаем апельсінавую цэдру, бялкі і добра-добра вымешваем. Потым пачынаем дадаваць прасеяную муку. Кладзем па частках да тае пары, пакуль не атрымаем пластычнае цеста. Размешваем відэльцам або рукамі. У вымешанае цеста дадаем драбнёныя арэхі і разынкі, папярэдне замочаныя ў гарачай вадзе. Усе інгрэдыенты добра перамешваем і выкладваем на бляху ці ў форму для запякання з пергаментнай паперай. Таўшчыня цеста павінна быць 10-15 мм. Выпякаем мазурку ў гарачай духоўцы пры тэмпературы 180 градусаў 25-30 хвілінаў да залацістага колеру. Калі печыва астыне, наразаем яго. Пры жаданні падаем з узбітымі вяршкамі і мятай, а можна і так, і смачна есці. Бабка, але ўжо бульбяная, карысталася вялікай пашанай у сям'і ўжо дарослага Якуба Коласа. Асновай такой бабкі, зразумела, была бульба. А вось дабаўкі маглі быць розныя. Свініна, грыбы, цыбуля, чорная сліўка, нават сыр і стронга. Аб гэтым у сваіх кнігах згадвае гісторык кулінарыі Алена Мікульчык. Мы з вамі зробім сёння вегетарыянскі варыянт са смажанай цыбуляй. Спачатку дробна скрышым 2 рэпчатыя цыбуліны і зялёныя пёры. Адну цыбуліну пакінем для бульбы. У такім жа парадку будзем смажыць на патэльні з алеем. Спачатку падсмажым рэпчатую цыбулю да паўпразрыстасці, а напрыканцы дадамо зялёную. Наша дабаўка гатова. Цяпер зоймемся бульбай. Будзем яе здрабняць на дробнай тарцы па чарзе з цыбуляй, каб таркаваная бульба не цямнела хутка. Потым змешваем таркаваную бульбу і смажаную цыбулю, дадаем да іх муку, чорны молаты перац, соль і зноў старанна перамешваем. Рыхтуем форму для запякання, змазваем яе алеем. Перакладваем туды нашу будучую бабку і ставім у разагрэтую да 180 градусаў духоўку. Выпякаем 40-50 хвілін, але абавязкова пад вечкам. Бульбяную бабку падаем на стол гарачай, са смятанай або малаком. Дзякуй за ўвагу, смачна есці!